Да іншых тэм. За 11 месяцаў гэтага года СЭС «Гомель-Ратон» прыцягнула ў эканоміку больш як 10 мільёнаў долараў прамых замежных інвестыцый. Па інфармацыі кіраўніцтва адміністрацыі СЭС, гэта больш, чым было запланавана на ўвесь год. Прыток інвестыцый забяспечаны ў першую чаргу за кошт замежных рэзідэнтаў, зарэгістраваных ў гэтым годзе. Усяго прыйшло 6 новых інвестараў з Расіі, Украіны, Італіі, краін Балтыі. Некаторыя з іх плануюць у наступным годзе прыступіць да выпуску прадукцыі. У сваю чаргу рэзідэнты, якія былі створаныя ў папярэднія гады, забяспечылі выкананне заданняў па экспарце. Як вядома, з 1 студзеня 2017 года у сувязі з уніфікацыяй заканадаўства краін-удзельніц ЕАЭС уводзяцца новыя правілы, па якіх будуць функцыянаваць свабодныя эканамічныя зоны. Гэта пацягне за сабой адмену некаторых ільгот і прэферэнцый. Нягледзячы на гэта, ніхто з рэзідэнтаў не выказаў жадання выйсці са свабоднай эканамічнай зоны Гомель-Ратон.